Каляды у Элізы Ажэшкі. Цягам найбліжэйшага тыдня будуць ладзіцца мерапрыемствы ў рамках дабрачыннага свята, ініцыяванага небыяковымі гродзенцамі. Сёння прайшоў ранішнік для дзяцей-сірот. У планах таксама рэалізацыя шэрагу іншых святочных мерапрыемстваў, сярод якіх, напрыклад, майстар-класы па напісанні літаратурных твораў. Цікава, што традыцыя арганізоўваць каляды у Элізы Ажэшкі існуе ў Гродні ўжо 10 год. Традыцыю адорваць каляднымі падарункамі сірот і дзяцей, якія выхоўваюцца ў бедных сем'ях, калісьці заснавала наша славутая зямлячка. Яе справу вырашылі працягнуць сучасныя гродзенцы. Ідэя ўзнікла 10 год таму, і ўвесь гэты час паспяхова реализовывается. Такая традиция была у Элизы Ажешко, нашей знаменитой землячки, которая жила в этом домике. Она также каждый год встречала бедных детей из бедных семей, сирот, и устраивала для них праздник и наделяла подарками. Благодаря нашим усилиям, благодаря сотрудникам нашей библиотеки эта традиция возобновилась. Кожны год у перадкалядны перыяд супрацоўнікі юнацкага філіяла абласной бібліятэкі пераўвасабляюцца ў казачных герояў і старанна рыхтуюцца да прыёму маленькіх гасцей. Библиотекари задолго готовятся до праздника. Они пишут сами сценарий, потом репетируют, разыскивают костюмы. И в костюмах Деда Мороза, Снегурочки, других сказочных героев показывают для ребят новогоднее представление. Да добрай справы па традыцыі далучаюцца ўсе ахвотныя. Падарункі для дзяцей-сірот прыносяць чытачы, матэрыяльную падтрымку аказваюць прадпрыемствы і арганізацыя абласнога цэнтра. А крэатыўныя ідэі для дабрачыннага свята прапануе найбольш актыўная гродзенская моладзь. На протяжении целого месяца приносили в дар нашим деткам-сиротам различные карандаши, фломастеры, альбомы, книги, игрушки, для того, чтобы, как вот сегодня или на протяжении этих дней в рамках коляды у Элизы Ажешко дети могли получить такие своеобразные подарки, и для них была радость. Дабрачынная ёлка ў доміку Элізы Ажэшкі толькі адно з шэрагу святочных мерапрыемстваў. На наступным тыдні запланавана правядзенне майстар-класаў для дзяцей па дэкаратыўна-прыкладным мастацтве і напісанні літаратурных твораў. Дзеці з сацыяльных прытулкаў паўдзельнічаюць у своеасаблівым паказе мод і атрымаюць у падарунак адзенне. Завершыцца цыкл мерапрыемстваў акцыяй «Мы дзецям», у межах якой валанцёры наведаюць дамы сямейнага тыпу і ўручаць падарункі іх выхаванцам.